Што ўваходзіць у рацыён чатырохногіх памочнікаў на заставе і ці здолее ўцячы ад аўчаркі парушальнік. У аддзеле берагавой аховы асаблівы парадак нясення службы. Таму падлеткі знаёмяцца з ваеннымі буднямі ва ўмовах армейскага распарадку. На кожны аб'ект роўна 20 хвілін, але ў гадавальніку службовых сабак пагранічнікі зрабілі выключэнне. Больше всего мне понравились собаки, работа с собаками, потому что мне собачки вообще нравятся, особенно немецкая овчарка и все остальные. Усяго 10 хвілін пагранічнікі гатовыя спыніць парушальніка ў любым пункце амаль 170-метровай рачной мяжы. Гэта адзіная ў нашай краіне пагранзастава, дзе ёсць свой флот. Асаблівасць такой мяжы ў тым, што яе не відаць. У такіх умовах сучасная тэхніка галоўны козыр у барацьбе з парушальнікамі і браканьерамі. Фота на памяць каля самага хуткаснага і манеўранага пагранічнага катара, і падлеткі ўжо могуць адчуць сябе сапраўднымі марскімі ваўкамі. Пабываўшы ў каютах, камбузах і кубрыку, зноў вяртаюцца да новых катараў. Цікавяцца магчымасцямі тэхнікі. Катера амфібійнага типа «Міраж», они поступілі на вооружение в этом году. Они ходят по мелководью, то есть им как бы преграды именно водяные и сухопутные не страшны. Кожны дзень з падлеткамі працуюць ваенныя, педагогі і псіхолагі. Праводзяцца майстар-класы, трэнінгі і спартыўныя спаборніцтвы. В первую очередь, наверное, воспитывается патриотизм, любовь к родине, что мы стараемся им привить за время пребывания в этом лагере. И надеемся, что время, которое они проведут в этом лагере, им пойдет на пользу, и они будут это вспоминать с удовольствием. Тем более, что у нас есть ребята, которые уже не раз посещают этот лагерь. Праграма ў лагера складзена так, што вольнага часу практычне няма. Падлеткі пабываюць у аддзеле ўнутраных справ і аддзеле па надзвычайных сітуацыях, наведаюць Лоеўскую варатавальную станцыю, музей бітвы за Днепр, а таксама адправяцца ў паход па месцах баявой славы. Вольга Халадовіч, Вераніка Варашыліна, Максім Савін, Валерый Гапанько. Тэлерадыёкампанія «Гомель» з Лоеўскага раёна.